Божая маці ва ўяўленні беларусаў розных часоў і розных сацыяльных слаёў. Унікальная выстава з'явілася у гомельскай галерэі імя Вашчанкі. Заступніца руплівая. Так называецца выстава, якая экспануе каля 40 абразоў, якія сабрала і клапатліва адрэстаўравала гомельская епархія. Усе абразы не проста беларускія, а мясцовыя, і кожны мае сваю непаўторную гісторыю. На выставе абсалютны рарытэт – абраз грузінскай Божай маці. Дарэвалюцыйная святыня Гомля лічылася страчанай, але яе аддаў епархію мужчына, выкупіўшы за шалёныя грошы яшчэ ў 1980-х. Створаны ў стараверскім асяроддзі і адпаведнай тэхніцы абраз, выключна багата аздоблены золатам, публічна прэзентавалі ўпершыню. А падчас рэстаўрацыі іконы Маці Божай Азнака майстрам удалося адкрыць першасны слой з 18 стагоддзя – суплёт старабеларускіх і класічных расійска-украінскіх традиций. Исторически так сложилось, что сюда стекались многие культуры и традиции. Российские, и местные, и украинские влияния. И все это находило отражение в иконописи. Божая маці Аўгустоўская, паводле падання, з'явілася ў 1914 годзе жаўнерам расійскай імператорскай арміі перад бітвай з немцамі. Падобна, ніводзін са сведкаў з'яўлення тады не загінуў, а войска перамагло. Маці Божая з дзіцём або гомельская Мадонна яшчэ ў 2015-м уяўляла сабою цёмныя і разламаныя дошкі. Першасны выгляд іконы адкрылі рэнтген і праца майстроў, а сляды ад стрэлаў на іконе з часу ваяўнічага атэізму. В епархии работают реставраторы, которые трудятся, чтобы сохранить для будущих поколений. И оно останется в Гомеле. И это будет богатейшая коллекция. Розняцца ад канонаў народныя абразы. Вясковыя майстры часам давалі біблейскім персонажам выгляд сваякоў ці сяброў, па-свойму паказваючы веру ў Бога. Гомельская епархія ратуе і рэстаўруе мясцовыя абразы, якіх у калекцыі ўжо каля 300. У планах стварыць музей, а 40 унікальных святыняў да 4 студзеня можна ўбачыць у галерэі імя Вашчанкі. Олег Рудавусаў, Белсат.